Калі чалавек гаворыць не на чыстай беларускай мове, а змешвае беларускія і маскоўскія словы, многія скажуць, што гэта трасянка. Калі чалавек ва ўкраіне змешвае украінскую і маскоўскія мовы, кажуць, гэта суржык. Для адных гэта прыкмета недастатковай адукацыі, для другіх вынік уплыву Масквы, для трэціх гэта натуральны спосаб гаварыць. Але што такое трасянка і суржык насамрэч? Ці з'яўляюцца яны мовамі? Ці трэба іх выпраўляць? Ці перашкаджаюць яны вывучэнні літаратурнай беларускай і украінскай моў? Чаму падобныя з'явы існуюць па ўсім свеце? Сёння мы разбярем гэта пытанне падрабязна, без насмешак, без элітарызму і без спроб прымусіць каго-небудзь гаварыць правільна. Пачнём з Беларусі. Слова трасянка першапачаткова не мела дачынення да мовы. У вёсцы трасянкай назвалі сумесь розных кармоў для жывёлаў. І пазней гэты тэрмін перанеслі на маўленне людзей. Трасянкай называюць змешванне беларускай і маскоўскай моў у межах аднаго маўлення. Напрыклад, чалавек можа выкарыстоўваць беларускую граматыку, але маскоўскія словы, альбо беларускія словы з маскоўскай граматыкай, альбо свабодна пераходзіць паміж элементамі абедзвюх моў. Напрыклад, літаратурная беларуская «Я сёння пайду ў краму і куплю хлеб». Трасянка. Я сёння пайду ў магазин і куплю хлеб. Беларуская. Мне трэба паразмаўляць з табой пра гэта. Трасянка. Мне трэба пагаварыць з табой пра гэта. Беларуская. Учора мы ездзілі да бабулі ў вёску. Учора мы ездзілі к бабуле ў дзярэўню. Беларуская. Што ты робіш? Трасянка. Што ты делаешь? Беларуская. Я не ведаю. Трасянка. Я не знаю. Што такое суржык? Як і слова трасянка, слова суржык першапачаткова азначала сумесь розных збожжавых культур. Ужо потым пачалі гэты тэрмін выкарыстоўваць, каб паказаць змешанае маўленне. Суржык – гэта спектр змешаных украінска-маскоўскіх гаворак. Некаторыя формы суржыка вельмі блізкія да ўкраінскай мовы. Іншыя амаль не адрозніваюцца ад маскоўскай, таму суржык – гэта не адна гаворка, а цэлы кантынуум. Прыклады. Літаратурная украінская. Я сягоння піду до магазину. Суржык. Я сьогодні пайду в магазин. Українська. Що ти робиш? Суржик. Що ти робиш? Українська. Мені потрібно поговорити з тобою. Суржик. Мені треба поговорити з тобою. Українська. Я працюю на заводі. Суржик. Я работаю на заводі. І так далі. Чаму узніклі суржык і трасянка? І Беларусь і Украіна стагоддзямі знаходзіліся пад уплывам расійскай імперіі, а потым СРСР. На працягу многіх дзесяцігоддзяў дзяржаўная ўлада падтрымлівала выкарыстанне толькі маскоўскай мовы. Кар'ера, універсітэты, армія, навука, дзяржаўныя установы – усё гэта працавала пераважна па-маскоўску. У выніку мільёны людзей аказаліся паміж дзвюма мовамі. Яны не маглі карыстацца сваёй мовай у поўным аб'ёме. Так нарадзіліся змешаныя формы маўлення. Не таму, што людзі былі непісьменнымі, не таму, што яны не ўмелі гаварыць, а таму, што яны былі прымушаны жыць у двухмоўным асяроддзі з няроўным размеркаваннем улады пануючай мовы. У свеце ёсць шмат аналогій гэтаму явішчу. Напрыклад, спангліш у ЗША, франглі ў Канадзе, партуньёл паміж партугальскай і іспанскай, сінгапурскі англійскі і мноства змешаных гаворак у Афрыцы. Калі людзі пастаянна кантактуюць паміж сабой, мовы пачынаюць змешвацца. Гэта нармальны лінгвістычны працэс. Дам прыклад таго, як людзі адаптуюць маўленне пад складаную моўную сітуацыю. Я украінка і беларуска. Я не украінка і не беларуска. Я украіна, беларуска, беларуса, украінка. Адначасова. Я пішу песні на беларускай мове і на украінскай мове, але у мяне ёсць песні, дзе украінскія і беларускія мовы змешаны ў адным радку, у адным сказе. Часам словы так змешваюцца, што людзі не могуць зразумець, што гэта за мова. І некаторых людзей гэта злуе. Яны мне кажуць, выберы ўжо адну мову, напішы граматычна правільна. Гэта не беларуска і не украінска. Што ты робіш? Але вось што я хочу сказаць. Я – гэта я. Я не магу змяніць, хто мяне нарадзіў. Мяне нарадзілі беларуская мама і украінскі тата. Я не выбірала свет, дзе мае мовы знішчаліся. Я не прасіла, каб Беларусь і Украіна прайшлі праз гэтую імперскую палітыку і выцясненне родных моў. Я гэтага нічога не выбірала. Таксама я не выбірала эміграваць да Польшы. Мне трэба было выязджаць з Беларусі, таму што маёму жыццю пагражала небяспека. І зараз я жыву з 4 мовамі ў хаце. Беларуская, украінская, англійская, таму што у мяне дачка ад ірландца ёсць, і польская. Я не магу магічна прачнуцца адной раніцай і раптам пачаць гаварыць на ідэальнай беларускай, ідэальна украінскай, ідэальна польскай і ідэальна
англійської. Наш нормальний діалог з моїм сином ось такий: let's go, заберем пачку. Let's go англійська, заберем білоруська, пачку польська. І чомусь люди у інтернеті або люди у житті починають переходити там на московську мову со мною або справляти мені помилки. Не треба мне справлять помылки. Я ведаю, что такое литературная украинская мова, белорусская литературная мова, але я змешаны этнічна і культурна чалавек. Вам прыйдзецца з гэтым жыць. Для мяне гэта ізноў вылазіць нейкая меншая вартасць. Калі мне, чалавеку, які ведае афіцыйна 7 моў, не сорамна так гаварыць. Чаму вам сорамна мяне слухаць? Чаму вы лічыце, што мне трэба спраўляць памылкі? У свеце, дзе людзі, якія змешваюць мовы, напрыклад, выканаўцы такія, як Cardi B і Kali Uchis, у якіх ёсць песні, у якіх у адным радку і ў адным сказе змешаны іспанская і англійская мова. Чамусьці іх мастацтва пастаўлена на п'едэстал, і ім даюцца грэмі. Але калі мы чуем украінцы, які змешвае мовы, альбо беларусы, які не ведае, як у гэтым моманце сказаць правільна на той мове, на якой ён размаўляе, і ён дабаўляе іншую мову, каб працэс камунікацыі не завяршыўся, то чамусьці гэта калхоз, чамусьці гэта не адукавана. Спангліш у ЗША ўжо даўно стаў часткай папулярнай культуры, тут няма ніякай катастрофы. Гэта ненармальна спраўляць людзям памылкі, калі гэтага не пыталі. Напрыклад, людзі, якія, я ведаю украінку ў тиктоке, якая вывучае беларускую мову, яна кажа: калі я штосьці скажу не так, спраўляйце мяне ў каментарах. Гэта абсалютна іншая справа. Калі мне пішуць людзі, што гэта трусянка, я ведаю, што гэта трасянка. Дзякуй. Калі вы хочаце гаварыць не на трасянкі, вось што трэба зрабіць. Вы купляеце тэлефон, вы купляеце трайпод, вы купляеце мікрафон, вы пачынаеце свой канал і там гаварыце, як вы хочаце. Чалавек, які памыляецца ў беларускай альбо украінскай мове, гэта чалавек, які нарадзіўся ў маскавамоўным асяроддзі. І чалавек, які зараз намагаецца гаварыць не па-маскоўску, гэта наш сябр. Ён нам не вораг. Людзі, якія не хочуць пераходзіць на родную мову, да іх ёсць пытанні. Людзі, якія памыляюцца, не ведаюць, як штосьці правільна сказаць, да іх пытанняў няма, таму што яны знаходзяцца ў працэсе зменаў. Гэта людзі, якія не хочуць жыць па правілах каланізатара, таму што калі вы паглядзіце любое YouTube-відео рускамоўнае, маскоўскамоўнае на YouTube, там, калі ў чалавека не будзе ніякага акцэнта, альбо не будзе слэнга, не будзе ніякай персаналізацыі. Мова без характару, мова, якая не паказвае нічога пра бэкграунд гэтага чалавека, там будуць каментары такія: у вас такая чистая речь, у вас так правильно все поставлено, без ошибок. Гэта не комплимент. Это людзі, якія кажуць, правільны ёсць только один вариант мовы. Нарматыўны, літаратурны. І правільная мова ёсць толькі одна, маскоўская. Гэта не нейтральныя каментары. Могуць быць нейтральнымі каментары, калі ў нашы часы на пратэстах 2020 года у Беларусі людзей беларускамоўных памячалі фарбай ОМОНаўцы, а потым здзекаваліся з іх. Те самае можна сказаць пра Украіну, што украінамоўныя людзі і людзі-патрыёты Украіны ад акупантаў бачылі больш гвалту, чым людзі, якія гаварылі па-маскоўску. І гэта факты, мы гэта бачым. І таму не існуюць каментары пра тое, как ты красиво говоришь без ошибок. Гэта не нейтральна. Гэта камунікацыя наратыву, што гаварыць толькі трэба так, і тады ты будзеш дастойным цывілізаваным чалавекам. Калі выбіраць паміж маскоўскай альбо суржыкам і трасянкай, я выбіраю суржык і трасянку. У мяне няма зараз часу вывучыць чыста украінскую і чыста беларускую мову, таму што я выжываю, і у мяне ПТСР, я не сплю, я адкрываю, пачынаю вучыць і потым забываю. Няма на гэта зараз часу. Я лічу, што не трэба гаварыць пра трасянку і суржык толькі як пра праблему. Для мільёнаў людзей гэта проста мост паміж мовамі. І суржык і трасянка гэта прамежкавы этап, які закончыцца. Чалавек пачынае выкарыстоўваць усё больш нацыянальных элементаў у сваім штодзённым маўленні, і паступова ён набліжаецца да літаратурнай нормы. І я лічу, што гэтыя формы мовы не перашкода, а пераходны этап, і ставіцца да іх трэба так, як да пераходнага этапу.
Важнае пытанне, ці перашкаджаюць трасянка і суржык вывучэнню літаратурных моў. Так, ёсць такі аргумент, калі прызнаюць трасянку і суржык, людзі ніколі не вывучаць літаратурную беларускую і ўкраінскую мовы. Гэта сур'ёзны аргумент, але даследаванні паказваюць больш складаную карціну. Сам факт існавання змешанай гаворкі не забараняе мне альбо вам вывучыць стандартную літаратурную мову. Вы, пакуль яе не вывучылі, бярыце трасянку, каб жыць, каб не пераходзіць на маскоўскую. Больш важныя іншыя фактары. Могуць людзі зараз, якія вырашылі перайсці на родную мову, могуць ли яны гэта зараз зрабіць праз адукацыю, праз медыа, праз дзяржаўную падтрымку? Атрымаюць ли яны такой же самы прэстыж мовы, як і з мовай каланізатара? І тое, што вы дома гаварыце на суржыке альбо трасянку, не адмяняе таго факту, што вы можаце чытаць кнігі па-ўкраінску, пісаць навуковыя працы на літаратурнай мове, працаваць на літаратурнай мове. Гэта звычайная сітуацыя для многіх народаў, для многіх людзей, і гэта нармальна. У гэтым няма ніякай трагедыі. Самае галоўнае для мяне гэта не высмейваць людзей. Калі мы высмейваем чалавека, мы не дапамагаем яму палепшыць веданне мовы. Мы можам прымусіць яго замаўчаць, таму што яму проста стане абрыдла слухаць пра памылкі. Бо гэты чалавек можа проста звярнуцца да больш сацыяльна бяспечнай мовы. У Беларусі і ў Украіне гэта азначае вяртанне да маскоўскай. І калі мэтай з'яўляецца пашырэнне беларускай або украінскай мовы, людзям патрэбна падтрымка, а не прыніжэнне. Зараз вельмі важна, што в Украіне першае месца займае украінская мова, і што змяніўся закон, што Зеленскі змяніў закон, гэта вельмі важна. І маскоўская мова больш не знаходзіцца пад нейкімі там абароннымі статусамі. І звычайна, што суржык і трасянка не будуць мець афіцыйны статус, і таму на нас ляжыць адказнасць, як мы ставімся да людзей, якія дзень гавораць на нелітаратурных варыянтах мовы. Чалавек, які гаворыць на суржыку, не становіцца меншым украінцам. Суржык – гэта не адмова ад украінскай мовы, а наадварот, адзін з этапаў вяртання да яе. Гэта радасць, гэта шчасце, што чалавек павяртаецца. Таму я лічу, што грамадства павінна адначасова падтрымліваць дзве рэчы. Па-першае, любіць, шанаваць, паважаць і абараняць сваю літаратурную украінскую і беларускую мовы. Другое, не дыскрымінаваць людзей, якія яшчэ знаходзяцца на гэтым шляху, якія яшчэ не дайшлі да ідэальнага выкарыстання роднай мовы. Нацыянальная мова мацнее не тады, калі людзі баяцца памыляцца, а калі людзі не баяцца пачаць на ёй гаварыць, а гаварыць гэта памыляцца. І памыляецца толькі той, хто нічога не робіць. І таму памылкі гэта нармальна. І трасянка, і суржык гэта не хвароба, гэта не прыкмета глупства. Гэта вынік складанай гісторыі народаў, якія стагоддзямі жылі паміж мовамі, імперыямі і культурамі. І мы гэта не выбіралі. І я ведаю, што калі народзяцца ў мяне ўнукі, яны таксама будуць змешваць нейкія мовы. І для мяне трасянка і суржык гэта гвалтаванне мовы акупанта, і я не супраць, а толькі за. Таксама я лічу гэтыя моўныя варыянты нашай спадчыны, нашым багаццем і нашым скарбам, дзе жыве шмат моцы і гонару нашых народаў. Падпішыцеся, калі ласка, на канал, паставце відэа падабайку і напішыце, як вы ставіцеся да суржыка. Бачымся ў новым відэа.